Бойка за крэдыт. Іпотэка пад 1% гадавых стартавала са скандалу. Штрафбаты па лукашыстку. Як і навошта ў Беларусі з трактарыстаў робяць спецназаўцаў. І расстрэл Александра Тарайкоўскага роўна 6 гадоў таму з'явілася першая, але далёка не апошняя ахвяра вайны Лукашэнкі супраць беларускага народу ў 2020-м. Панядзелак, 10 жніўня, 19 гадзіна, аб'ектыў. Я Валер Руселік, вітаю гаспадарства і запрашаю на выданне. Са скандалу стартавала новая праграма крэдытавання жытла ад Беларусбанку. Ахвотнікі атрымаць іпотэку пад 1% гадавых ледзь не пабіліся за месца ў чарзе па кватэры. Інцыдэнт адбыўся ля офісу жыллёвага комплексу «Паўночны бераг» у Менску. Ці сапраўды іпотэка ад Беларусбанку вартая таго, каб махаць кулакамі? Глядзіце матэрыял Аліны Скрабуновай. Жыхара Менску, які яшчэ ўначы заняў чаргу ў офіс забудоўніка Riverside Development Limited, раніцай адцягнулі ад дзвярэй сілай. Чалавек, які стаяў ззаду, схапіў мяне за шыю удушальным прыёмам, пачаў адцягваць ад уваходу. Я схапіўся за дзверы, тады яшчэ некалькі чалавек пачалі мяне адцягваць. Да ажыятажу спрычыніўся новы крэдыт ад Беларусбанку, які завецца іпотэка з намі і мае унікальны грэйс-перыяд – 24 месяцы пад 1% гадавых. Пачынаючы з 25-го месяца адсоткавая стаўка падвышаецца да 15,4% і робіцца прывязанай да стаўкі рэфінансавання. Час крэдытавання – 20 гадоў. Гэта якраз сярэдняя стаўка, якая ёсць на беларускім рынку, нерухомасці. То бок гэта не значыць, што вы там зараз за 2 гады вас заманілі гэтым, а потым вы будзеце там расплачвацца за большымі процентамі, плаціць больш і як бы ўсё страціце, ўсю тую выгаду, якая там была вам прапанавана. То бок пакуль з таго, што вядома, з таго, што мы бачым, гэта даволі выгадная прапанова. Некаторыя блогеры ўжо пачалі скардзіцца, што ў рэальнасці выходзіць нявыгадна. Взяли 200 тысяч белорусских рублей, заплатили 818 748 рублей. Люди, я думаю, что да, не знаю, возможно, вы видите какую-то в этом выгоду. Я вам рассказываю то, что мне насчитал на сегодняшний день банковский работник. Мы спраўдзілі гэтыя лічбы ў калькулятары на старонцы Беларусбанку. Гэта крэдыт 200 тысяч беларускіх рублёў Беларусбанк выдае пры штомесячным даходзе амаль 4240 рублёў. Дзякуючы канікулам па асноўным доўгу, у першы год плацеж складзе ўсяго 167 рублёў на месяц. На другі год далучаецца выплата па доўгу і сума расце да 967 рублёў. А вось трэцяга года плацеж здзяйсняе рэзкі скачок да 2611 рублёў. Агульная сума плацежа выходзіць 575 тысяч рублёў. Незалежная рыэлтарка Наталья Літоўская ў сваім тэлеграм-канале падзялілася меркаваннем, каму і пры якіх умовах гэты крэдыт будзе выгадным. Гэты крэдыт вельмі зручны для людзей, у якіх ужо ёсць грошы на паўкватэры, ёсць высокі заробак і ёсць магчымасць максімальна пагасіць цела доўгу за гэтыя 2 гады, пакуль 1% стаўка, сваімі даходамі, або продажам, напрыклад, лішняй дачы, спадчыннай маёмасці і гэтак далей. Ён не будзе даступны людзям з нізкімі даходамі. Да партнёрскай праграмы Беларусбанку далучыліся забудоўнікі з Менску, Берасця, Бабруйску ды іншых гарадоў. Паколькі праграма адкрытая, то забудоўнікаў можа рабіцца болей. Менскія кампаніі, апытаныя онлайнерам, адзначаюць сапраўдны аншлаг у аддзелах продажу. Цяпер у жылым комплексе засталіся толькі студыі, усё астатняе ўжо раскупленае. Кватэры пакуль ёсць, у асноўным аднушкі і трошкі ў 5-м доме. У 4-м засталося адсоткаў 10 ад сілы. Кліенты масава запісваюцца на сустрэчы, вывучаюць умовы, рэзервуюць кватэры. Паводле забудоўнікаў, іпотэка пад 1% ад Беларусбанку стала сапраўдным драйверам продажаў на рынку нерухомасці. Гэта магчымы спосаб неяк так хутка раздзьмуць крэдытны партфель прямо зараз. То гэта ж адразу ідзе такі імпульс грашовы і забудоўнікам, і ўсім звязаным з гэтым сектарам эканомікі. Гэта такі кароткатэрміновы імпульс, які ідзе па ўсім гэтым ланцужку і які
кароткатэрмінова можа трохі палепшыць іхную сітуацыю тут і цяпер. Новая праграма крэдытавання перанакіравала поток пакупнікоў з другаснага рынку на рынок камерцыйнай новабудоўлі і прынесла выгаду забудоўнікам, удзельнікам праграмы. Аліна Скрабунова, Белсат. У ліпені спажывецкія цэны ў Беларусі павялічыліся на 0,3%. Пра гэта справаздачыцца Нацыянальны статыстычны камітэт. У параўнанні з леташнім снежнем рост цэнаў склаў крыху больш за 3%. Агулам жа сёлета інфляцыя запланаваная на ўзроўні 7%. Адметна, што леташнія планы ўраду не спраўдзіліся. Тады інфляцыя склала 6,8% пры планаваным паказніку ў 5%. Спецназ супраць трактарыстаў. На загад Лукашэнкі працаўнікі і чыноўнікі прыбываюць у войска. З гэтых нечаканых новабранцаў нават абяцаюць зрабіць асобныя падраздзяленні сіл спецыяльных аперацыяў. Тым часам, апроч працоўнай мабілізацыі, шырока абмяркоўваецца і чарговая прапанова Лукашэнкі браць прыклад з савецкай сістэмы кіравання на чале з партыяй. На тле гэтай прапановы ў Менск прыехаў лідар расійскіх камуністаў Геннадзій Зюганаў, які можа дапамагчы Лукашэнку адразу па некалькіх напрамках. Усе падрабязнасці ў Змітра Смака. Правадыр камуністычнай партыі Расіі не змяняецца ўжо больш за 30 гадоў. Акрамя гэтай нязменнасці ў яго шмат іншых агульных рысаў з Лукашэнкам. Геннадзій Зюганаў робіць выгляд незалежнасці сваёй партыі ад Крамля, але пагаджаецца фактычна з усімі загадамі Пуціна. А яшчэ ён займаецца бітвай за ўраджай і акрамя ленінскіх запаветаў культывуе ўласны гатунак збожжа. У меня там Зюгановка дала 185 центнеров с гектара. Лучший в мире урожай зафиксировано. Семенами поделишься. Падзяліцца з Лукашэнкам Зюганаў можа не толькі насеннем, але і нюансамі партыйнага будаўніцтва. Днямі падчас візіту ў Вілейскі раён Лукашэнка акурат сумаваў па савецкай сістэме. Жуткая ностальгия. Райком партии, особенно для нашей молодежи, вот как раз сегодня этой системы управления, которая когда-то была, в стране не хватает. Краіна Саветаў пачала свае эксперыменты з ваеннага камунізму, які дрэнна скончыўся для эканомікі. Аднак гісторык паводле першай прафесіі урокаў гісторыі не ўлічыў і загадаў нядбайных працаўнікоў адпраўляць на перавыхаванне ў войска. Не хочешь на этой работе работать? Ну, мы тебя проверим на другой работе. В армии. Чыноўнікі вайскоўцы ўзялі пад казырок. Ваенкамы пачалі мабілізацыю трактарыстаў. А вайскоўцаў наадварот перакідваюць з палігонаў на поле, каб працавалі разам з тэхнікай задарма. На безвозмездной основе, тем более, поэтому большое спасибо. І пакуль кадравыя абаронцы для справаздачы Лукашэнку пазуюць перад відэакамерамі, звычайныя працоўныя займаюць іхныя месцы ў казармах. І нават падчас інтэрв'ю ледзьве стрымліваюць смех. Я хочу подтянуть воинскую подготовку. Як толькі загад Лукашэнкі забраць працоўных з поля ў армію выканалі, той канчаткова ўсіх заблытаў. Загадаў перакідваць толькі што мабілізаваных і зноў на поле. 2 батальона тактические группы, которые создали из нерадивых. Заставьте их здесь работать. Именем революции. Пакуль мабілізаваных трактарыстаў возяць па коле, эксперты падлічваюць страты эканомікі. Ёсць паліталагічныя даследаванні, якія паказваюць, што чым больш стары дыктатар, тым на больш адсотак ВУП падае эканоміка. А вось мы можам проста назіраць, чаму гэта адбываецца. Чаму гэта так? Таму што вось Лукашенко дэманструе ярка абсурднасць загадаў, якія неэфектыўныя і ніяк ні да чаго карыснага не вядуць, але тым не менш яны выконваюцца. Што да жадання Лукашэнкі зрабіць неасавецкую сістэму кіравання і забяспечыць пераемнасць, то пакуль праўладная партыя Белая Русь і так званы ўсебеларускі народны сход застаюцца, на думку экспертаў, хісткай дэкарацыі, бо ён не хоча дзяліцца ўладай нават са сваімі паплечнікамі. Ён ужо увайшоў у смак вось гэта самадзяржаўя, скажем так, і ён разумее, што стварыць яшчэ адну партыю ўлады, гэта таксама неяк расцярушыць свае паўнамоцтвы. Таму яму і хочацца і колецца ў гэтым плане. Калі браць савецкі партыйны прыклад, то бракуе ідэалогіі. Камуністы будавалі камунізм, а ў Беларусі, акрамя лаяльнасці самому Лукашэнку, ніякіх усямных ідэяў пакуль не з'явілася. Калі глядзець на прыклад Кітаю, які таксама ўзгадваў Лукашэнка, то трэба праводзіць эканамічныя рэформы паводле амерыканскіх лекалаў, як калісьці рабілі кітайцы, а гэта прадугледжвае адмову так званага ручнога кіравання. Інакш усе загады будуць нагадваць
вось мабілізаваных трактарыстаў, якіх возіць па коле. Таму пакуль адданасць Лукашэнкі савецкаму мінуламу прывяла да ленінскай прэміі ад Зюганова. Праўда, ніякіх грошай ён не атрымае, толькі значок на грудзі. Класіка камунізму. Зміцер Смак, Белсат. У гарах Кыргызстану працягваюцца пошукі зніклай групы альпіністаў. Сярод іх 2 грамадзяніна Беларусі і 1 Літвы. На 4-й дзень пошукавай аперацыі, нягледзячы на складаныя ўмовы, сваякі і сябры не губляюць надзеі. Падрабязней у матэрыяле Кацярыны Андрэевай. Вяршыня Курумды на ўсходзе горнага ланцугу Паміра-Алай, 6600 метраў над узроўнем мора. Менавіта сюды 1 жніўня паднімаюцца 3 дасведчаныя альпіністы. Беларусы Максім Палянскі і Мікола Свірыдаў, а таксама грамадзянін Літвы Сергей Рубцоў. На наступны дзень яны паведамяць, што неўзабаве гатовыя распачаць спуск. Пасля гэтага сувязь з групай знікне. Машына з кіроўцам ля падножжа гары так і не дачакаецца альпіністаў. Может быть несчастный случай на рельефе. Падение там, что-то там на леднике, вот, либо там какой-то камнепад, да? То есть травма одного из участников, после которой, естественно, что вся группа останавливается. Вот, если, может быть, они там заблокированы непогодой, сейчас там идет сильный снегопад, и вот вылеты вертолета также сейчас невозможно, полеты предварительно пока назначены на 12 августа. Сябры зніклых, якія каардынуюць пошуковую аперацыю, стварылі адмысловы сайт, дзе збіраюць грошы на аплату верталёта ды і іншай тэхнікі, неабходнай для пошуку людзей у гарах. За пару дзён на рэквізіты, пазначаныя на сайце, пералічылі больш за 20 000 еўраў. Працуюць ратаўнікі МНС Кыргызстану і валанцёры. Яны ўжо знайшлі намёт, дзе, відаць, альпіністы спыняліся перад спускам. У них был очень большой опыт. И не проблема абсолютно для них, там, если там несчастный случай какой-то произошел, какая-то травма, то не проблема выкопать пещеру снежную, если там позволяет это. И там, грубо говоря, пережидать эту непогоду, если непогода их заблокировала. Абодва беларусы маюць тытул снежнага барса. Гэта значыць, яны скарылі самыя складаныя вяршыні на постсавецкай прасторы. Як стала вядома Белсату, жонка Максіма Палянскага Кацярына сёння вылятае ў Кыргызстан, каб далучыцца да пошукаў. Канешне, маюць надзею. Жонка Максіма таксама спартоўка. Яна вельмі добра трымаецца. Гаворыць, калі я буду плакаць і нічога не рабіць, я ім не дапамагу. Таму цяпер усе мабілізаваліся і робяць усё магчымае. Яны дасведчаныя, ведаюць, што рабіць, таму знайсці іх шанец ёсць. Але час, вядома, працуе не на карысць. Таму і трэба хутчэй грошы сабраць. Амбасада Беларусі ў Кыргызстане заявіла, што застаецца ў пастаянным кантакце з мясцовымі ўладамі і сваякамі зніклых беларусаў. Кацярына Андрэева, Белсат. Чэргі на выезд з Беларусі ў краіны еўразвязу рэзка выраслі. Найбольш напружаная сітуацыя на польскім кірунку. Самы загружаны пункт пропуску цяпер Берасце. Там станам на 18 гадзіну ў чэргах было 940 легкавых аўтаў. У Брузгах чакалі 362 легкавікі, а ў Бераставіцы 180. На ўездзе ў балтыйскія краіны сітуацыя не такая драматычная. У пункце пропуску Каменны Лог 100 аўтаў, у Беняконях 70 легкавікоў. А вось у Латвію можна трапіць без чакання. У адзіным з гэтай краінай пункце пропуску Грыгораўшчына чэргаў цяпер няма. Жыхарка Жлобіна Святлана Петрусёва запісала відэазварот да Лукашэнкі. Гэта заўважыла выданне «Флагшток». Адметна, што 6 гадоў таму жанчына з гэткімі сама пашпартнымі звесткамі даносіла на пратэстоўцаў. Цяпер Петрусёва заяўляе, што адпрацавала 34 гады на беларускім металургічным заводзе, а яе, маўляў, незаконна звольнілі. Жанчына даводзіць, што падпісаць звальненне паводле згоды бакоў ёй давялося пад шантажом ды пагрозамі крымінальнага артыкулу. Пры гэтым, маўляў, ёй не далі выхадной дапамогі. Я очень вас прошу проверить и принять меры, как увольняют многодетных матерей, которые... Я даже в декретном не была, чтобы содержать своих детей. И в год белорусской женщины я получила такое унизительное увольнение.
Петрусёва паскардзілася таксама, што яе звальняў былы працаўнік міліцыі, цяпер начальнік управлення заводу. З абскарджаннямі яна звярталася не толькі да Лукашэнкі, але і ў іншыя інстанцыі. Паводле інтэрнэт-рэсурсу «Луказон» у 2020 годзе Святлана Петрусёва тэлефанавала ў міліцыю і даносіла на людзей, якія пратэставалі супраць фальсіфікацыі выбараў і гвалту з боку сілавікоў. Тым часам працаўнікі КДБ затрымалі ў Беларусі расійскага бізнэсоўца Дмітрыя Мізгіра, паведамляе выданне «Ізвестія». Мужчына 3 месяцы хаваўся на тэрыторыі нашай краіны, а затрымалі яго пры спробе выехаць за мяжу. Мізгір – адзін з галоўных фігурантаў справы аб карупцыі пры пастаўках расійскаму войску неякасных харчоў у зону гэтак званай спецыяльнай ваеннай аперацыі. Паводле інфармацыі следства, ён арганізаваў продаж Міністэрству абароны 170 тонаў тушанкі і нізкай якасці, вытворчасці заводу «Сяляціна», больш чым на 8,5 мільёнаў долараў США. Мізгір перадаваў прадстаўнікам вайсковага ведомства хабар 5 рублёў за кожную набытую кансерву. Бізнэсоўца перадалі Расіі. Яму пагражае да 15 гадоў зняволення за карупцыю і махлярства. Дмітрый Мізгір сваёй віны не прызнае. І пра чарговую сумную гадавіну. Ноч 10 жніўня сталася паваротную ў хадзе пасля выбарчых пратэстаў 2020 года. Тады падчас брутальнага разгону акцый пратэсту на праспекце Пушкіна ў Менску сілавікі застрэлілі бяззбройнага жыхара сталіцы Александра Тарайкоўскага. 34-гадовы мужчына стаў першаю, але далёка не апошнюю ахвяру вайны Лукашэнкі супраць народу, актывізаванай у жніўні 2020-го. Адразу пасля забойства прэс-служба МУС заявіла, што ў руках Тарайкоўскага быццам падарвалася выбуховая прылада. Аднак пасля з'явіліся шматлікія відэа, якія зняпраўдзілі гэтыя словы. Александра Тарайкоўскага застрэлілі амаль ва ўпор, калі той стаяў перад сілавікамі з паднятымі рукамі. Крымінальныя справы паводле факту ягонай смерці не ўшчалі. Месца забойства Александра Тарайкоўскага ў 2020 годзе ператварылася ў сапраўдны народны мемарыял. Але нават увекавечванне памяці забітага стала для сілавікоў чарговую нагодаю для арыштаў і рэпрэсіяў. У сеціве выявілі бот-падробку, які дзейнічае нібыта ад імя службы эвакуацыі ініцыятывы «Байсол». Непраўдзівы бот быў створаны яшчэ ў 2023-м, нібыта дзеля дапамогі асобам, якія раней перадавалі інфармацыю праекту «Беларускі гаюн» і сутыкнуліся з пераследам. У фондзе папярэджваюць, што гэта найхутчэй правакацыя спецслужбаў, бо ўжо былі выпадкі, калі падпіска на падобныя фэйкавыя боты была падставаю для пераследу ў Беларусі. Байсол нагадвае, што ў сваёй дзейнасці не карыстаецца ботамі, а спіс надзейных каналаў сувязі можна знайсці на афіцыйным сайце фонду. Мы ніколі боты не выкарыстоўваем у сваёй працы з людзьмі, са зваротамі людзей, і таму звяртаем усіх увагу, каб яны ніколі ніякіх ботаў, якія падпісаны як байсолаўскі, нават не запускалі. Таму што нават запуск такога бота без перадачы усялякай інфармацыі гэта ўжо небяспека, таму што бот зафіксуе ваш юзернейм, магчыма нумар тэлефона, альбо потым у далейшым сілавікі змогуць звязаць ваш аккаунт з вашай мабільнай прыладай і такім чынам спрабаваць вас вылічыць. Гульні скончыліся. У горадні масавыя адмены квізаў. Большасць гэтых імпрэзаў, запланаваных на жнівень, не адбудзецца, заўважыла выданне «Гродна Лайф». Прычынаю таму сталася пастанова мясцовых уладаў. Чаму чыноўнікі ўзяліся за квізы і да чаго варта рыхтавацца аматарам інтэлектуальных спаборніцтваў, высвятляла Ірына Юр'ева. Квізы – гэта не толькі пляцоўка, якая аб'ядноўвае цікаўных, актыўных і азартных. У горадні такія інтэлектуальна-забаўляльныя гульні прыраўнялі да масавых мерапрыемстваў, а значыць, на іх правядзенне патрэбны дазвол чыноўнікаў. Гульня моладзевая, стыльная, да, і я так думаю, што можна якраз таки думаць, што ўлады хочуць такога развіцця падзеяў, каб гэтая движуха стала пад кантроль чаго-небудзь афіцыяльна. Бо, канешне, пакуль што яна абсалютна прыватная і ад гэтага абсалютна некантралюемая, беларускім уладам некантралюемая
движухі не падабаюцца. Каб атрымаць дазвол ад выканкаму, арганізатарам квізаў трэба падаць заяву за 15 дзён да імпрэзы. У дакуменце варта напісаць уласныя звесткі, мэты і месца правядзення гульні ды меркаваную колькасць удзельнікаў. Праз такія ўмовы шэраг квізаў на жнівень адмянілі. Гарадзенцы жа абурыліся ў сеціве рашэннем чыноўнікаў. Вельмі прыкра, сумна, крыўдна. Такая аддушына была ад працы і бытавухі. І тую забаранілі. Ды як яны задзяўбалі з гэтымі адменамі. Тут нельга, там нельга. Адныя паперкі навокал. Відаць, палічылі, што разумныя людзі пагроза дзяржаўнасці. Відавочна, некаторыя арганізатары ўжо падалі заяву да атрымалі дазвол на правядзенне падзеі. Гэтак на сайце квізу «Мазгабойня» з'явілася абвестка, што найбліжэйшая гульня адбудзецца 20 жніўня. Такая захада дзейнічае пакуль толькі ў горадні, але, напрыклад, жыхары Берасця ўжо выказалі ў сеціве занепакоенасць. Такі ж лёс можа напаткаць квізы і ў іхным горадзе. Што да гарадзенскіх гульняў, то які лёс чакае іх у статусе масавых мерапрыемстваў? Ці вось квіза ўвогуле не будзе, ці гэта будзе нешта кантраляваная якой-небудзь структурай накшталт БРСМ, якой дазволы на масавыя мерапрыемствы на ўласныя не патрабуецца. Адпаведна, ідэалогія там хутчэй за ўсё з'явіцца, цэнзура там хутчэй за ўсё з'явіцца. Дарэчы, пільнуюць гарадзенскія чыноўнікі не толькі публічныя імпрэзы ў горадні. Сёлета ў сакавіку мясцовая жыхарка абвясціла ў ТРЭЦ, што хоча правесці ў дома прагляд культавых рэкламаў мінулых гадоў, на што галоўны ідэолаг гарвыканкаму нагадаў ёй у каментарах пра неабходнасць узгадніць імпрэзу з чыноўнікамі і даслаў спасылку на партал prava.by з артыкулам пра масавыя мерапрыемствы. Ірына Юрыева, Белсат. Вельмі прыкра, канешне, знаёміць вас з гэткімі навінамі. Ну, але іншых у нас для вас на тэму Беларусі, дзе ваююць вось папросту нават з інтэлектуальнымі гульнямі, на жаль, няма. Што ж, на гэтым в аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навінаў. Спадзяюся, у тым ліку і пазітыўных у нашых сацыяльных сетках і на старонцы belsat.eu. Ну, а інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакае студыя Белсат, і мяне асабіста напаўняе радасцю і аптымізмам тое, што студыю Белсат правядзем разам сёння з маёй цудоўнай калегай Юліяй Лабанавай. Валерый, узаемна вітаю спадарства. І сёння ў студыі Белсат пагаворам з юрыстам Міхаілам Кірлюком пра супярэчлівую палітыку Беларусі адносна грамадзянства, а таксама вас чакае інтэрв'ю з выканальніцай абавязкаў прадстаўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета ў сацыяльнай палітыцы Юліяй Міцкевіч. Заставайцеся з намі. Ну і хто глядзіць праз YouTube нас, не забывайцеся, што для вас у нас ёсць яшчэ і гарачая пытаначка. Ну што ж, адразу давай апытаначку, таму што падказалі, што госць нас ужо чакае, спадарства. Беларускі пашпарт. Вот што гэта такое? Давайте разбірацца разам. Ёсць 4 варыянты адказу. Гэта прыналежнасць да беларускага народу, ёсць такі варыянт. Ёсць варыянт, што гэта клопат дзяржавы пра грамадзянаў. Ёсць варыянт, што, ў прынцыпе, гэта такі камень на шыі, што б гэта не мелася на ўвазе. Ну і варыянт бессэнсоўная паперчына. Калі вам дастаткова гэтых варыянтаў, галасуйце, калі недастаткова, для вас у нас ёсць магчымасць пісаць каментары. Пытаемся пра пашпарты мы не проста так, і давайте пачнем па парадку. Напрыклад, вы плануеце паездку ў Беларусь з дзецьмі, народжанымі за мяжою. Будьце гатовы да таго, што назад вас могуць проста не выпусціць. Прынамсі, у адной з нашых суайчынніц, якая жыве цяпер у Нямецчыне, не атрымалася наведаць сваякоў на радзіме разам з дзецьмі. Беларуска проста на мяжы сутыкнулася з патрабаваннем, якое сапсавала ўсе планы. На памежным кантролі ёй заявілі, дзеці не могуць заехаць у краіну проста як замежнікі, бо іхная маці мае беларускі пашпарт. Памежнікі запатрабавалі аформіць дзецям беларускія дакументы і адразу папярэдзілі пра наступствы. На паспортном контроле в Беларуси сотрудник паспортного контроля сказала: вы знаете, что ваши дети обязаны иметь белорусский паспорт и белорусское гражданство. Это по факту того, что у детей мать белорусская. Мне сказали: вы заезжаете в Беларусь, но ваши дети должны
делать белорусские паспорта. Без белорусских паспортов мы их не выпустим. Жанчына вымушаная была адмовіцца ад паездкі, каб не рызыкаваць дзецьмі. І, як пацвярджаюць юрысты, памежнікі дзейнічалі цалкам у межах беларускага заканадаўства. Паводле закону аб грамадзянстве Рэспублікі Беларусь, дзіця набывае грамадзянства паводле нараджэння, калі хоць адзін з бацькоў мае беларускі пашпарт, незалежна ад месца нараджэння дзіцяці ці наяўнасці ў яго іншых грамадзянстваў. То бок, такія дзеці аўтаматычна лічацца грамадзянамі Беларусі. І да нашага эфіру далучыўся Міхаэл Кірылюк, юрыст Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, які на відэасувязі з нашай студыяй. Вітаем вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Спадар Міхаэл, як зазначылі ў папярэднім матэрыяле, сапраўды такая норма закону ёсць у Беларусі, але, як сцвярджае гераіня матэрыялу, раней яна бесперашкодна ездзіла ў Беларусь, ніколі не запытвалі пра дакументы на дзяцей. Чаму, на вашу думку, гэтым разам штосьці змянілася? Ці змянілася штосьці глобальна ў палітыцы і ў гледжанні на дзяцей беларусаў, народжаных за мяжою? Як мы бачым, так, змянілася глобальна ў палітыцы вельмі шмат, і асабліва пасля 9 жніўня 2020 года, як ужо 6 гадоў мы учора адзначалі. І адна з галоўных гэта змен, гэта такая, бачыце, як структурызацыя беларусаў, падзяленне беларусаў быццам бы на гатункі. Беларусы першага сорта, якія жывуць у Беларусі, і беларусы, скажам так, другога сорта, якія жывуць па-за межамі, таму што зараз, гэта ж не адзіны выпадак, гэта цэлы комплекс мераў, калі там нават на дзяржслужбе і там у дзяржаўных прадпрыемствах у людзей пытаюць, ці ёсць у яго родныя за мяжой і ў якіх краінах. І гэта такая, быццам бы, вельмі сумная і вядомая практыка нават ад Савецкага Саюза. То бок зараз быццам бы тое, што нехта з тваіх родных жыве за мяжой, гэта ўжо як прыкмета неблаганадзейнасці. І вось гэта ускосна ўплывае на тое, што для людзей прадстаўнікі Лукашенка наўмысна, для людзей, якія пражываюць за мяжамі Беларусі, прадстаўнікі Лукашенка наўмысна ствараюць нейкія праблемы, такім чынам прэзюміруючы іх нелаяльнасць да беларускай дзяржавы, і прэзюміруюць яны гэта, скажам так, не без падстаў, таму што самая вялікая ў апошняй гісторыі Беларусі міграцыя за апошнія 30 год вызвана дзеяннямі рэжыму Лукашенка, і вядома, што большасць людзей, якія выехалі за апошнія 6 год, яны не вельмі добра ставяцца да тых людзей, хто вымусіў іх выехаць. На жаль, гэта форма палітычнага пераследу, на жаль, гэта форма трансгранічных рэпрэсій, што, дарэчы, прызнаецца і у тым ліку міжнародным крымінальным судом. Михаил, послухайте, з аднаго боку рэпрэсіі, пра якія вы гаворыце, у беларусаў забралі магчымасць рабіць пашпарты ў замежжы, у амбасадах. Тады ввогуле пытанне, для чаго тыя амбасады ввогуле патрэбныя, калі не прадстаўляюць інтарэсы суграмадзянаў. З іншага боку, яны, вось як у гісторыі, з якой мы пачыналі нашу размову, яны кажуць абавязкова дзецям рабіць пашпарты, а то мы будзем іх там браць летні ў закладнікі. Складваецца такое ўражанне, што адна рука не ведае, чым займаецца другая рука. Чаму так адбываецца? Чым гэта можна патлумачыць? Я ж кажу, тут не трэба шукаць правовую логіку, тут трэба шукаць палітычную логіку. Логіка ў тым, каб зрабіць чалавеку незручна, каб мець на яго рычагі ўплыву. Калі жывеш за мяжой, дык давай мы цябе праверым. А ў чым логіка, калі, напрыклад, частку людзей, якіх выпускаюць з турмы, іх тыя, хто хоча застацца, іх прымусова выпіхваюць з Беларусі, а тых, хто хоча з'ехаць, ім прымусова накладаюць забарону на выезд. У чым логіка? Нема логікі, акрамя жадання пераследаваць чалавека па
на палітычных матывах паказаць, што вось мы ўлада тут хаця б па той прычыне, што можам зрабіць табе дрэнна. Михал. Вось, тут логіка яна ў тым, што быццам бы Послухайте, мы будзем вырашаць, Михал, дзеці. Вось у послухайте, гэтым логіка. І гэта ж нават не толькі грамадзян Беларусі датычыцца, гэта нават і тых, хто з двойным грамадзянствам, да, як вы упомянули Німеччыны, і такі ж выпадак ёсць з грамадзянкай Польшчы, таму, ну, дарэчы, вось одна хвилина закончу думку. МЗС, Міністерства замежных спраў Польшчы у последнім спатканні звяртала ўвагу, што людзі, якія удзельнічалі ў палітычным дэмакратычным руху ў Беларусі, атрымалі польскае грамадзянства. Калі вы думаеце, што гэта вас абароніць ад паездак у Беларусь, калі ласка, так не рабіце, таму што у іх усё роўна, як мы бачым, захоўваецца жаданне браць людзей у закладнікі нават з падвойным грамадзянствам. Ну, вось такая логіка. Михаил, я можа патлумачыць сваё пытанне, таму што калі паасобку браць, то логіка прамацваецца. Пераслед палітычных апанентаў, тут усё зразумела. Тут логіка, таму што ідзе палітычнае змаганне якраз з тымі, хто не падтрымлівае гэты рэжым. Чаму абавязваюць дзяцей рабіць для дзяцей пашпарты? Тут таксама можна, калі паасобку разглядаць, логіку знайсці, бо ну, мінімум ёсць дэмаграфічная праблема ў Беларусі, катастрафічная, і трэба максімальна сцягваць хоць кагосьці. Але калі скласці разам, то тады ўзнікае пытанне, слухайце, вы альбо тады пераследуйце ўрэшце і забудьце пра гэту дэмаграфію, альбо займайцеся дэмаграфіяй і перастаньце пераследаваць. Вось у мяне пытанне, чаму яны ніяк не могуць для сябе вырашыць, чым ім займацца найперш? Ну, вы правильно отзначили, там же структура улады не монолитная, и все ж таки приоритет это сённяшняе ўтрыманне улады, дэмаграфія это хутчэй, ну так, пытанне бліжэйшых там 10годдзяў, а пакуль эти 10годдзі будуць ісці, галоўнае, каб дэмакратычныя сілы на джипах не ўварваліся, улады не захапілі. Дык таксама вось вам прыклад адсутнасці логікі, пагрозы пазбаўленнем грамадзянства. І гэта вельмі цікава, таму што для шмат каго з тых, хто жыве палітычных уцекачоў у еўрапейскім звязе, у ЗША, наяўнасць беларускага грамадзянства гэта не мінус, а плюс. Ну, гэта не плюс, а мінус. Наяўнасць гэтага грамадзянства табе робіць, ну, больш праблемаў, чым яго адсутнасць. Калі цябе афіцыйна яго пазбавяць, ну ты будзеш спадаром без грамадзянства, і, напрыклад, на цябе не будзе распаўсюджвацца там павышаны ўзровень праверак па КУЦ і АМЛ у польскіх банках, якія будуць глядзець на цябе як на грамадзіна з краіны з павышанай рызыкай. Напрыклад, і гэта толькі адзін з пунктаў, і у цябе не будзе там, у цябе будзе нарэшце афіцыйнае абгрунтаванне, чаму у цябе няма дзейнічаючага пашпарта, і там яшчэ другое, трэцяе, чвёртае, пятае. Але ж яны пагражаюць пазбаўленнем грамадзянства, як быццам бы пагражаюць пазбаўленнем палітычных правоў, тлумачачы, я так разумею, у іх логікі это тым, што вось мы зараз лішым, напрыклад, умоўна кажучы, там Латушку Ціхановскую грамадзянства палітычных правоў за здраду радзіме, за тэрарызм, не ведаю за што, і калі ў нас будуць выбары, мы ім афіцыйна не дадзім удзельнічаць у гэтых выбарах, таму што ў іх няма грамадзянства. Да? Ці, напрыклад, ужо зараз мы скажам, што ваша коордынацыйная рада, яна не мае права прадстаўляць інтарэсы беларусаў, таму што ў ёй не грамадзяне Беларусі, напрыклад. Вось. І такім чынам, да, тут ёсць супярэчнасці. Я толькі дакладню для нашых гледачоў, што вы мелі на ўвазе. Гэта быў выпадак, калі на сустрэчы з міністрам інфармацыі Дмітрыем Жуком гомельскі блогер прапанаваў акурат такі забіраць грамадзянства ў беларусаў, якія выехалі за мяжу, і мелася на ўвазе, канешне, тых, хто ўдзельнічаў у пратэстах 2020 года. Мы яшчэ больш дэталёва абмяркуем гэтую сітуацыю. Я хацела б вярнуцца да дзяцей на момант, бо
ведаеце, не ўсе беларусы выехалі пасля 2020-го. Пэўная частка выязджала раней. Дзеці народжаныя там, і яны хочуць прыехаць наведаць бабулю з дзядулем, напрыклад. Няма ў гэтым ніякай такой пэўнай палітычнай, напэўна, рызыкі для іх. Але на падставе чаго тады гэтыя дзеці уязджаюць? Ёсць такая рэч, як пасведчанне пра вяртанне. Так? І менавіта гэта можа быць стаць пасткай, на якую звяртаюць увагу на мяжы. Што б вы тады параілі зрабіць? Зрабіць візу для дзяцей для ўезду ў Беларусь? Або можа, няма тады праблемы зрабіць беларускі пашпарт і па ім прыязджаць дзецям? Чаму тут так хвалявалася маці? Кожны чалавек сам ведае, што яму больш, чым любы праўнік, ведае, што яму пагражае пры паездцы ў Беларусь. Тут, ведаеце, вельмі цяжка для праўніка даваць парады невызначанаму колу асобаў, але калі ж это датычыцца тых людзей, якія за ўсё жыццё ні ў якіх акцыях за мяжамі Беларусі ці ў Беларусі не ўдзельнічалі, тэлеграм-каналы там не глядзелі, не ведаю, лайкі не ставілі, не каментавалі, былі сістэмна па-за палітыкай, дык я і не бачу перашкод. Да, чаму гэты чалавек будзе баяцца, могуць, конечно, і выпадкова зачапіць, але ж ад гэтага ніхто не застрахаваны. Тут трэба разумець, што это такая юрысдыкцыя. Калі у чалавека ёсць падставы баяцца прыезду ў Беларусь па той прычыне, што гэты чалавек, напрыклад, там меў, нават калі з'ехаў да 20-го, да, ці пасля 22-го, што ён прымаў удзел у мітынгах, ці ён прымаў удзел у арганізацыях, якія рэжым прызнаў экстрэмісцкімі, ці ён там нейкім чынам штосьці рабіў, што можа патэнцыйна стаць нагодай для палітычнага пераследу ў Беларусі. Спісак вельмі шырокі, вельмі, ён, ведаеце, як это наўмысна такі невызначаны, да, каб гэтая ўлада робіць наўмысна. Тады тут прасцей за ўсё не ехаць у Беларусь, таму што наяўнасць і адсутнасць пашпарта тут не крытэр, а крытэр тое, што калі гэта заўважыць, то могуць выкарыстоўваць ваше дзіця як закладніка. І вось гэта самае дрэннае, і самае дрэннае то, што прыклады для гэтага ўжо ёсць, а не адзінкавыя, але яны ёсць, і ніхто не хоча стаць другім такім прыкладам, нават калі гэта будзе яшчэ там 3-4-5 адзінкавы. А чаму як закладнікаў складана зрабіць беларускі пашпарт, калі бацькі ўжо маюць іншае грамадзянства? У чым можа быць вось гэты падвох? Можна зрабіць пашпарт, я так разумею, і выехаць з дзецьмі? Ці не? Не выпусцяць. Не выпусцяць. Я так разумею, у іх матывацыя проста вам усім рабіць беларускія пашпарты, проста каб вас было лёгка знаходзіць па базах, хто да каго мае адносіны. Там, напэўна, людзі папросту... А далей ужо выпускаць ці не выпускаць будзе прымаць рашэнне там афіцэр на мяжы. Там, напэўна, людзі... Якое рашэнне прыме, то едзьце, а калі не, то не. Добра, скажу. Там, напэўна, людзі папросту не хочуць рызыкаваць, перасякаючы беларускую мяжу, бо гэта такая беларуская рулетка, незалежна ад таго, рабіў ты штосьці ці не рабіў, бо трэба разумець, што можна баяцца ехаць у Беларусь не толькі калі ты штосьці там дзесьці рабіў, а і проста чытаючы навіны пра тое, што айцішнікаў забралі, каб іх падаіць паціху, альбо як мэтанакіравана правяраюць людзей, якія доўга не былі ў Беларусі, альбо у каго няма ніякіх падпісак у тэлефонах на экстрэмісцкія каналы, і гэта выклікае падозрні, а за імі і праблемы. Так што нагодаў баяцца іх дастаткова і так. Між тым, хацеў яшчэ у вас запытаць, вось мы закраналі сёння тэму вось гэтай ініцыятывы пазбаўлення грамадзянства, там за заклікі да санкцыяў, бо гэта ворагі там дзяржавы і так далей. Гэта ж не вось гэты гомельскі блогер упершыню сказаў, гэта перыядычна яны выказваюць, але ёсць такая рэч, як канстытуцыя, у якой замацавана, што аніводны грамадзянін Беларусі не можа быць пазбаўлены грамадзянства. І як бы вашыя прагнозы, улічваючы цяперашнюю беларускую рэальнасць,
наколькі вось гэтая перашкода ў выглядзе Канстытуцыі яшчэ можа дапамагаць нам усім захоўваць гэта беларускае грамадзянства, альбо ўсё-таки вось гэта іногда не да законов ужо канчаткова ператварылася ў всегда не да законов. Я не думаю, что для их перашкода это формальное разумение Конституции. Я думаю, что галоўная перашкода тое, что сапраўды практычнага сэнса для іх мала. У тым, што яны, напрыклад, заўтра пазбавіць грамадзянства мяне. Ці, там, не ведаю, Ксенію Луцкіну, ці каго заўгодна яшчэ. Такія прыклады былі ў Савецкім Саюзе, такія прыклады былі ў фашысцкай Германіі, да, пазбаўлення грамадзянства па палітычных матывах. Таму тут у нас же немає ситуації такої, ведаеце, калі мяжа адкрыта і можна без праблем пайсці і прагаласаваць на беларускіх выбарах. Вось нешта гэта хутчэй, вось гэта пазбаўленне грамадзянства, гэта як сімвалічны крок паказаць, што гэта не грамадзянін Беларусі і паказаць тым, хто застаецца жыць у Беларусі, і так будзе з кожным, хто пойдзе супраць нас. Вось мы цябе выкінем у Польшчу і пазбавім грамадзянства, і ты там увогуле памрэш пад плотам ад як жабрацтва, да, то, што яны падкрэслююць у сваіх перадачах, забываючы пра тое, што тут, ну, насамрэч, шмат прасцей гэта зрабіць у Беларусі, калі цябе не працу не бяруць па палітычных матывах. Ну што ж, будзем спадзявацца толькі на тое, што калі зменіцца ўлада ў Беларусі, то не адразу мы будзем заканадаўства змяняць. Спачатку ужыем гэтае заканадаўства вось да гэтых, которые сёння кіруюць краінай і рэпрэсуюць беларусаў, а потым зменім ужо на нармальныя законы. Дзякую вялікі вам. Я пад гэта не падпісваюсь. Это асобная размова, таму я не задаю пытанняў. Гэта такое рытарычнае пажаданне. Дзякую вялікі вам за сённяшнюю размову, таксама за вашу дзейнасць. Я спадарству нагадаю, Михаил Кирилюк, праўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, быў з намі на відэасувязі. А мы перайдзем да іншай тэмы. Па выніках канферэнцыі «Новая Беларусь», што адбылася ў Варшаве напярэдадні, сталі вядомыя некаторыя кадравыя змены ў складзе аб'яднанага пераходнага кабінету. Гэтак выканальніцай абавязкаў прадстаўніцы ў сацыяльнай палітыцы стала Юлія Міцкевіч. Падрабязней у нашым матэрыяле. Грамадская дзяячка, феміністка ды экспертка ў галіне гендернай роўнасці Юлія Міцкевіч змяніла на пасадзе прадстаўніцу ў сацыяльнай палітыцы Вольгу Зазулінскую, якая ачоліла дэмакратычную місію ва ўкраіне. Важна адзначыць, што пакуль Юлія працуе з прыстаўкай выканальніца абавязкаў. Паводле рэгламенту, ейную кандыдатуру яшчэ мусіць афіцыйна разгледзець і зацвердзіць каардынацыйная рада. Сярод галоўных прыярытэтаў Юліі Міцкевіч на новай пасадзе онлайн-паліклініка пад назвай «Раёнка», дзе вымушаныя з'ехаць беларускія медыкі маюць кансультаваць суайчыннікаў унутры краіны. Акрамя гэтага, новая кіраўніца плануе засяродзіцца на распрацоўцы рэформы аховы здароўя, дапамозе беларускім добраахвотнікам ва ўкраіне, пытаннях вызвалення палітвязняў і дапамогі ім, праблемах міграцыі, гендернай роўнасці і супрацьдзеяння харасменту. І ўжо зараз у нашай студыі Юлія Міцкевіч, выканальніца абавязкаў прадстаўніцы у аб'яднаным пераходным кабінеце ў сацыяльнай палітыцы. Вітаем вас. Вітаю вас таксама. Шмат кірункаў была пералічана, якімі плануеце заняцца, а з чаго пачнеце? Пачну з таго, што сёння ўжо зранку я якраз напісала пра тое, што будзе асобны канал камунікацыі з намі, са мной, з маёй камандай, які мы наўпрост зробім, і гэта галоўнае. Як людзі могуць звязацца з вамі? Ці ўжо вядома? Гэта будзе асобны email, і гэта будзе асобны тэлеграм-канал, тэлеграм-аккаунт, у якім можна будзе звязацца. Я, можа, цягам 2-3 дзён аб гэтым абвешчу.
Таксама праект раёнка гэта дапамога, медычная дапамога людзям, якія знаходзяцца ў Беларусі. Перадусім ухіл быў на сваякоў палітвязняў, значыць, лекары, якія выехалі за мяжу, могуць аказаць дапамогу. Ён ужо існаваў, створаны быў вашай папярэдніцай. Вы таксама назвалі гэты праект як прыярытэтны. Што, можа быць, дадаць у гэты праект? Хацелі ці пашырыць яго? Не, гэта дакладна адзін з прыярытэтных, але не адзіны, якім мы будзем займацца. Я вельмі рада, што ён быў анансаваны падчас канферэнцыі Новай Беларусі. Гэта праект раёнка, які дапаможа людзям з Беларусі, асабліва тым, хто жыве ў маленькіх гарадках. Напрыклад, як мае бацькі, я родам з Новаполацку, дарэчы, з невялічкага гарадка, як любіць жартаваць, з адной вуліцы за адным заводам «Нафтан». І там ёсць праблемы пэўныя, як у іншых, яшчэ меншых гарадах. Гэта будзе адным з накірункаў. Але накірункаў шмат болей. Гэта, канешне, мы працягнем працаваць па гендерных пытаннях, правоў жанчын, правоў уразлівых групаў. Я зараз ужо на канферэнцыі нават атрымала як бы запыт ад людзей, якія працуюць, напрыклад, з жанчынамі 45+, з прафесійным вельмі вялікім досведам, але якія вымушаны працаваць недзе ў менш нізкабюджэтных сваіх прафесіях тут, у вымушанай міграцыі і выгнанні. Гэта будзе адным з накірункаў. Я будзем больш працаваць з уразлівымі групамі, з прафсаюзамі, з рабочым рухам, з офісам па правах людзей з інваліднасцю, канешне, правоў ЛГБТК+, шмат працы. Але, калі дазволіце, у нас будуць новыя накірункі працы, якіх не было раней. Я хачу пра гэта падкрэсліць. Мы будзем больш працаваць з пытаннямі бяспекі праз сацыяльна-гуманітарны і гендерны кампанент. І зараз я ўжо размаўляла сёння са сваімі калегамі Вадзімам Кабанчуком з АПК і таксама Вадзімам Маджэйка, які, і гэта вельмі добра, гэта адзін з тых мужчынаў, які лабуе і адвакатуе пытанні гендернай роўнасці у дэмакратычных сілах, але таксама галоўнае пытанне гэта як бяспека уплывае на уразлівыя групы, як вайна ўплывае ва ўкраіне і да тых беларусаў, беларусак, якія там жывуць, і як рэпрэсіі ўплываюць. Таму што мы ведаем, што любы крызіс, любы канфлікт, а вайна — гэта галоўны крызіс, рэпрэсія — гэта таксама уразлівы крызіс, робіць уразлівыя групы больш уразлівымі. І вось будзе форум Астрожскі, дзе мы будзем пра гэта распавядаць і як з гэтым можна працаваць. І таксама з маёй калежанкай Волі Зазулінскай, з якой мы намацавалі ўжо ўсё тое, што працуе зараз. І мы працуем над тым, каб зрабіць першы, і вы першыя журналісты, якія пра гэта пачуюць, першы жаночы палітычны беларуска-украінскі форум, дзе мы будзем разглядаць, як вайна і рэпрэсіі уплываюць на жанчын і на розныя іншыя ўразлівыя групы, і да жанчын з рознымі ўразлівасцямі, таму што мы іх маем, і я таксама як жанчына, праз тыя рэпрэсіі ці вайну, якія мы праходзім ва ўкраіне і Беларусі. І вось гэты беларуска-украінскі напрамак, ён таксама будзе ўзмоцнены, таму што я і Вольга, мы будзем працаваць з гэтым вельмі моцна. І я вельмі рада, што яна будзе ўзначальваць місію дэмакратычных сілаў ва ўкраіне. А ўласна, як вайна і рэпрэсіі ўплываюць на стан жанчын? Яны робяць іх больш уразлівымі, таму што гвалту становіцца больш у розных формах. Напрыклад, мы ведаем, што палітычныя зняволеныя жанчыны, якія былі ў турмах, яны катаваліся не толькі па, ну, як бы так цынічна не гучала, увогуле, але таксама як жанчыны, калі іх адбіралі гігіенічныя сродкі, калі іх катавалі асабліва як жанчын, там змяшчалі ў розныя гэтыя камеры, не камеры, як гэта сказаць, на вуліцы, калі ім паказвалі, што яны вось жанчыны, якія палітычныя, калі там жоўтыя біркі, калі ім не дазвалялі атрымаць лекі,
гарманальныя, ці таму, што там менапаўза, ці гэтак далей. Шмат розных катаванняў, якія прымяняліся. У вайне сексуалізаваны гвалт становіцца больш моцны. Таксама праблема ў тым, што калі мужчыны, ну, напрыклад, не толькі украінскія ваенныя, беларускія добраахвотнікі вяртаюцца з вайны. У іх ёсць вельмі часта ПТСР і шмат іншых псіхічных расстройстваў, якія патрабуюць дапамогі, да якой яны не звяртаюцца. І яны становяцца агрэсарамі, і жанчыны становяцца ахвярамі гэтага агрэсінгу. І яшчэ адзін момант, пра які мы зараз ведаем, гэта гендерны кампанент гэтай вайны, тое, што вельмі ўразлівымі становяцца жанчыны, якія жонкі з беларускімі пашпартамі украінскіх ваяроў. Таму што ў іх няма вельмі часта магчымасцю атрымаць нейкі ВНЖ ці пашпарт, таму што скончыліся іх пашпарты ці нейкія іншыя чыннікі, і яны становяцца закладнікамі жыцці з гэтымі іх мужчынамі, партнёрамі, супругамі і гэтак далей. І яны становяцца фінансава залежнымі ці эмацыянальна, псіхалагічна залежнымі. Ну, па-першае, канешне, фінансава залежнымі, таму што ў іх няма ніякіх правоў атрымоўваецца, і з гэтым мы таксама працуем. Вайна і рэпрэсіі — гэта заўсёды чыннік яшчэ больш умацавання гэтых праблемаў. І гэта з чым мы сёння працуем і будзем працаваць далей, ну, і як і за ўсімі іншымі ўразлівымі групамі. Таму я прашу зараз выкарыстоўваць гэту магчымасць. У нас будзе наш канал сувязі. Калі ласка, звяртайцеся, мы будзем працаваць. Трэба разумець, што ў нас няма шмат рэсурсаў, у нас няма дзяржавы, у нас няма тых дзяржаўных органаў, якія маюць беларускі рэжым, на жаль. Але ўсё тое, што можа зрабіць я асабіста, мая каманда, мы будзем рабіць. Гэта, як кажуць, for sure. Вельмі прыемна чуць, што вы плануеце шмат увагі надаваць праблемам жанчын, але таксама можна пачуць сярод беларусаў такое меркаванне, што новая прадстаўніца па сацыяльнай палітыцы феміністка, а гэта азначае, што, магчыма, толькі жаночыя пытанні будуць у прыярытэце, іншыя сыдуць на другі план. Што б вы на гэта адказалі? Я б на гэта адказала, што фемінізм — гэта пра роўнасць. Гэта пра роўнасць для ўсіх. Так, мы жывем па-іншаму, і па-першаму, і ўсё яшчэ у свеце, дзе жанчыны маюць менш правоў, магчымасцяў, выгадаў, умоваў для сваёй самарэалізацыі. Таму гэта так. Мы павінны гэты дысбаланс улады і гэты дысбаланс правоў і магчымасцяў выраўніваць. Але, падкрэсліваю, гендерная роўнасць — гэта пра правы, магчымасці і роўнасць, і справядлівасць сацыяльную для ўсіх. Мужчыны таксама маюць праблему. Але я хочу падкрэсліць, што і гэта вельмі добра разумець і вельмі важна разумець. Патрыархат і дыктатура, як крайняя форма патрыархата, яна заўсёды засноўваецца на тым, каб мець уладу і нейкія правы для вельмі вузкай групы людзей. І правы мужчынаў парушаюць не жанчыны. Правы мужчынаў парушаюць патрыархальныя нормы, устаноўкі і чаканні ад іх, таксама як правы жанчыну. Таму нам разам трэба з гэтым змагацца. Гендерная роўнасць — гэта выгодна, камфортна і добра для ўсіх. Таму я, як феміністка, не буду праблемай ні для якіх мужчын, толькі для тых, хто хоча захаваць гэтыя правы толькі для сябе, а не для іншых. Але я заўсёды пра розныя сацыяльныя групы, таму што і мужчыны, і жанчыны маюць розныя уразлівасці у выглядзе, як і я, напрыклад. У меня ёсць розныя болі, я жанчына 45+, якая жыве ва ўгнанні, якая не мае сталы працы, якая мае розныя псіхалагічныя і псіхічныя расстройствы, якая мае розныя захворванні, дыягназы і гэтак далей. Я ўсё гэта разумею, як і іншыя жанчыны, як і іншыя мужчыны.
мужчыны, якія жывуць. Таму, напрыклад, наше прадстаўніцтва, я асабіста доўгі час працую з офісам па правах людзей з інваліднасці, Сергеем Дроздоўскім, гэта вельмі добры мой сябра і калега, я гэта ўсё разумею. Я працую з маці, якія маюць дзяцей. У меня няма дзяцей, але я ведаю пра праблемы маці сола, якія маюць дзяцей. Вось, уласна, давайте крышачку на гэта таксама звернем увагу, бо ўжо былая прадстаўніца па сацыяльнай палітыцы Ольга Зазулінская у эфіры нядзельнай студыі Белсат распавяла, што не атрымалася падчас яе кадэнцыі на гэтай пасадзе. Давайте паслухаем і вернемся да размовы. Давайте. Не атрымалася адчыніць сацыяльны фонд падтрымкі. Не атрымалася таму, што няма грошай. Для наших пенсіонерів мається на увазі? Гэта для ўсіх вразлівых групаў. У нас, акрамя пенсіянераў, ёсць людзі з інваліднасцю, ёсць адзінокія маці з дзецьмі, ёсць сола-папы, таксама, якія выхоўваюць дзетак самі, ёсць жанчыны ва ўразлівым становішчы, гэта ахвяры дамашняга гвалту. І шмат беларусаў, якім трэба дапамога. Шмат, але пакуль што няма такога інструмента. Ну, вы сапраўды, і ў выгнанні шмат пенсіянераў, якія не могуць атрымліваць пенсіі, і адзінокія маці, адзінокія бацькі. Ці можа ёсць у вас нейкае разуменне, як гэтую праблему можна на практыцы вырашыць? Я не буду абяцаць, таму што я такі чалавек, калі я абяцаю, я раблю, і я ўвогуле такая суперадказная. Але Ольга дакладна вельмі правільна сказала, што гэты інструмент у нас існуе, у нас ёсць канцэпт-ноут гэтага сацыяльнага фонда, які мы прасоўваем. І я ў гэтым плане думаю толькі пра тое, што я той чалавек, у якой шмат міжнародных кантактаў. Я вельмі добра сыходжуся з людзьмі і маю добрыя кантакты з міжнароднымі партнёрамі, з донарскімі арганізацыямі, з якімі працую шмат год, не толькі ў гэтай пазіцыі, не толькі ў кабінеце, але нашмат раней, калі я яшчэ была у фемінісцкай арганізацыі, у грамадзянскім сектары, у палітычным руху і гэтак далей. І я спадзяюся, што гэтыя мае кантакты, яны змогуць на гэта паўплываць. Таму што я дакладна тая, хто мае такую суперздольнасць упэўніваць людзей, што гэта патрэбна, асабліва міжнародных партнёраў. І мы хочам пажадаць вам у гэтым поспеху, тым больш, што сапраўды вельмі непростыя часы зараз і ў замежжы для беларусаў, і ўнутры Беларусі. Нагадаю, Юлія Міцкевіч, выконваючая абавязкі прадстаўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета ў сацыяльнай палітыцы, была госцей студыі Белсат. Чарговы інструмент ціску на беларусаў у міграцыі і апанентаў рэжыму. Гэтую тэму мы ўжо з вамі сёння абмяркоўвалі, а час нам пераходзіць да рубрыкі «Жыццё рэгіёнаў», якую мы рыхтуем супольна з БГ Медыа. Я нават на момант заперажываў. Ведаеш, я таксама крышачку заперажывала. Але мы вяртаемся да рубрыкі «Жыццё рэгіёнаў», рыхтуем мы яе разам з выданнем БГ Медыа і пачнем з Магілёва. Там адрамантавалі адзіную асвяжальную арку, якая нядаўна нібыта сапсаваная была вандаламі. З аднаўленнем выйшаў кур'ёз. Канструкцыя ў цэнтры гораду мусіла ствараць лёгкі вадзяны туман у спёку, аднак на пачатку жніўня яна раптоўна зламалася. Мясцовыя СМІ адразу абвінавацілі невядомых у крадзяжы фарсунак, хоць магілёўцы сцвярджалі, арка і да гэтага працавала са збоямі. Днямі праўладныя паблікі ўрачыста рапартавалі пра вяртанне аб'екту ў строй. Аднак на апублікаваных імі ж відэа добра відаць. Замест дробнага распырсквання знізу б'юць моцныя прамыя струмені. А зверху вада ледзь ідзе. Месцічы ўжо жартуюць, што ахалодзіцца цяпер можна хіба што да каленяў. Цяпер магілёўцам застаецца чакаць наступнага візіту майстроў. Альбо, можа, і спёка раней скончыцца і не будзе трэба. Вось у Іўі адбылася вельмі цікавая падзея. Там разгарэлася сапраўдная памідоравая жарсць. Мясцовы фестываль «Іўеўскі памідор» супаў з днём гораду і адзначылі яго з размахам, чаго толькі не было. Ад 9-метровага бутэрброда да закаткі касмічнага ўраджаю з насення, якое летась пабывала на арбіце. І аднак найбольш увагі прыцягнула відовішчная бітва Іўе де Таматейра.
дзе каманды закідалі адна адну спелымі таматамі. Праўда, шоу выклікала спрэчкі ў сацыяльных сетках. Адны карыстальнікі абураліся марнатраўствам і знішчэннем харчоў, а іншыя заступаліся за свята, сцвярджаючы, што на бітву аддалі толькі падсапсаваны ўраджай, які так бы выкінулі. У выніку іўскае свята пераняло не толькі фармат знакамітай гешпанскай таматыны, але як і вечную дылему, дзе мяжа паміж вясёлай забавай і нерацыянальным выкарыстаннем ежы. А ведаеш, мне адразу гэта нагадала, як вымушана фермеры беларускія з-за таго, што закупачныя цэны настолькі нізкія, рабаўніцкія, вымушана выкідваюць і капусту, і трускаўкі, і гэтак далей. Так, і давай, паколькі я крышачку раней згадала пашпарт, вернемся да нашай апытанкі. Ну што ж, беларускі пашпарт – гэта прыналежнасць да беларускага народа. Я таксама за гэты варыянт галасаваў. 39%. На другім месцы гэта камень на шыі. Тут тлумачыць не трэба таксама 30%. І пароўну па 16%. Гэта клопат дзяржавы пра грамадзянаў і бессэнсоўная паперчына. Вось гэтыя роўныя 16%. Ну, таксама такія красамоўныя. Ну што ж, спадарства, на гэтым час прыйшоў завяршыць наш эфір. Дзякуем за ўвагу, каментары і падабайкі. Вы заўжды можете падтрымаць, дарэчы, нашу трансляцыю. Калі для вас гэта бяспечна, пастаўце, пакіньце каментар або пастаўце лайк. Ну што ж, для вас працавала цудоўная Юлія Лабанова, ёй падмахваў... І непаўторны Валера Руселік. Падмахваў я. Дзякуй вялікі. Да сустрэчы. Да заўтра. З кім да заўтра.